Селестина? Селестина! Эрнест и Селестина. Короткие истории. Мышиный баль. Мышыны баль праводзіцца кожны год. І кожны год у невядомым сакрэтным месцы. А чаму ў сакрэтным? Каб быў сюрпрыз. Аднойчы баль быў на платформе ў кронах дрэў. Мы танцавалі проста пад зоркамі. А яшчэ некалі баль правялі на чоўне пасярод ракі. Толькі для тых, хто ўмее плаваць. А сёлета дзе будзе баль? Сакрэт. Мышыны баль? О! Осторожно, шоколад вельмі гарачы. Не такая доўгая. Сукенка ў Маргатыны будзе ружовая, а ў Мелузіны блакітная. Але ж мой улюбёны колер чырвоны, мандарына. Хто там? Вітаю, спадар Эрнест. Перапрашаю за ўварванне, але я выпадкова пачула, што зноў хутка будзе мышыны баль. Так! Наш улюбённы баль! О, дык гэта праўда? Божухна! Гэта катастрофа! Чаму, спадарыня Тюльпан? Гэта цудоўны баль. Усе танцуюць і весяляцца. Цудоўны? Але ён прыносіць беды. Памятаеце, што здарылася пасля мышынага балю летась? Не. Цэлы месяц бушаваў паўночны вецер. Я ўсё помню. А годам раней баль прынёс буру. А яшчэ раней пачалася бясконцая мяцеліца. І пасля гэтага вы кажаце, што баль будзе зноў? Мамачкі, за што нам гэта? Ну, годзе. Печыва? Не. Яно дужа смачнае! Гэта проста супадзенне, спадарыня Тюльпан. Няшчасце прыносяць чорныя каты або хаджэнне пад драбінамі. Але дакладна не балі. Мелузіна, гэта таксама прыдумкі і забабоны. Не бойцеся, спадарыня Тюльпан. Ну не прыносяць балі непагадзь. Яе прыносяць... Хмары. Дакладна. О, ладно. Сюды. Да пабачэння, спадарня Тюльпан. Вітаю, спадарыня Тюльпан. Вашы балі прыносяць катастрофы, а вы нават не разумееце. Ну што за бяда? Гэтым разам баль будзе проста чароўны. І не пытайце, я не раскажу, дзе яго зладзіць. Ну так, сакрэт гэта сакрэт. Усе мышы збяруцца, вядома. Будуць гарадскія мышы і мышы з палёў. Выдатная магчымасць, каб пазнаёміцца. І зялёнай мышы можна, нават зялёнай мышы. І мядзведзям, як Эрнест. Эрнест запрошаны, мама пацвердзіла. Ты чуў, Эрнест? Гэта будзе найцудоўнейшы баль. Якая милая сукенка. Я так рада, што і табе можна на баль. Будзем танцаваць, Эрнест. Танцаваць пад месяцовым святлом. Так, Селестына. Але зараз пора спаць. Дабранач, Эрнест. Дабранач, Селестына. Там што, тюльпаніха? Што яна вырабляе?
Вам не пашанцавала, спадарня Тюльпан. Як міла, што вы прапанавалі дапамогу, спадар Эрнест. Колькі ж вы набралі? До вялікага патопу рыхтуйцеся. Цыц, спадар Эрнест, не да жартаў. Ёсць прычына, чаму мы, мядзведзі, не ходзім на мышыны баль. Я ўсё сказала. А я забыў, прабачце. Баль прыносіць непагадзь. Ай! Я папярэджвала. Сюды, Эрнест, патанцуй з намі мышыны танец. Адзіны танец, што я ведаю, гэта крыжачок. Нічога, мы пакажам. Глядзі, трэба навучыцца танцаваць, калі хочаш на баль. А можа, я буду лепш граць на гармоніку? Не, ты наш асаблівы госць, Эрнест. Будзеш танцаваць разам з намі. Мышыны танец вельмі просты. Паспрабуй. Я пакажу рухі. Зрабі 2 крокі, Эрнест, і скачы. 1, 2. 2 крокі і скок. 1, 2, 1, 2. Постой, Эрнест! Осторожно, Эрнест! Ты добра танцуеш, Эрнест, але патрэбны прастарнейшы пакой. Што гэта за грукат? Збоку спадарыня Тюльпан. Ай, гэта тюльпаніха. Вось жа, раздражняльныя гукі. Што вы робіце? Абараняю свой дом! Досыць. Не кажыце, што сапраўды напужаліся маленькага балю. Сукенка Селестыны. Сапсавана. Акно адчынілася ад скразняку, і сукенка вылецела. Але без сукенкі я не змагу пайсці на баль. Хадзем, Селестына. Мы па новую сукенку, Эрнест! Не, пачакайце! Калі ласка! Адчыніце! Нічога. У нас засталося трохі часу. Эрнест, у вас няма шматочка тканіны? Добрый вечар. Я подумала, што яна вам можа спатрэбіцца. У цябе будзе фантастычная сукенка, Селестына. Дзякуй, спадарыня Тюльпан. Якая мілая. Зараз падправім. Я застануся і дапамагу перашыць. Ты такая прыгожая, Селестына. Мне пора. Пайду дадому. Ужо позна. Добранач.
Добра павесяліцца на балі. Эрнест, ведаеш, што трэба зрабіць? О, зразумеў, Селестына. Давай, гэта ж не складана. Спадарыня Тюльпан, ці не далучыцеся вы да мяне на мышыным балі? Я на мышыным балі? З радасцю, спадар Эрнест. Паспяшаймася, хутка пачнецца. Ідзіце за мной сюды. Неймаверна! Змерзлае возера! Дзівосна! Чароўна! Але усе тыя непрыемнасці пасля баляў. Проста баль праводзяць у першы дзень зімы, спадарыня Тюльпан. Глядзіце, пайшоў снег. Гэта вельмі прыгожа, праўда? Хадзем, я навучу вас мышынаму танцу. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спіридонову, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Мацею Маланцыялі-Неваяйковым, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Яўгену Барановскаму і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!